Radio.fm. Вітаю ўсіх слухачоў Еўрарадыё. У студыі для вас працуе Зміцер Лукашук, і гэта сумесны стрым Еўрарадыё і Е-прамовы, які можна не толькі слухаць, але і глядзець праз акаунты Еўрарадыё ў сацыяльных сетках Facebook, Аднакласнікі, ВКонтакте, на канале YouTube. Апошнімі днямі расійскія СМІ надзвычай шмат увагі надаюць беларускай тэме. Я зараз нават не пра тэлеграм-канал Незыгар, які ўжо стаў, такім, нават смяюцца над ім, колькі всякіх такіх цікавостак ён расказвае пра тое, што адбываецца ўнутры Беларусі і ў беларускім палітыкуме. Я пра больш сур'ёзныя сродкі масавай інфармацыі. Да прыкладу, палітычны аглядальнік «Камерсант ФМ» Дмітрый Дрыза прадказвае, што падчас будучых прэзідэнцкіх выбараў Крэмль зробіць усё для таго, каб Александр Лукашенко адмовіўся ад улады. Ёсць і іншыя прадказанні пра будучае Беларусі і таго, што будзе адбывацца ў нашай краіне. Сёння мы іх абмяркуем з палітолагам Валерыем Карбалевічам. Добрый дзень, спадар Валерый. Добрый дзень. Давайте пачнем, можа быць, з самага пачатку. Нават не бяром гэтага Незыгара, гэты тэлеграм-канал, а расійскія СМІ. Беларуская тэма у «Камерсант ФМ», як я ўжо сказаў, беларуская тэма на рэсурсе «Росбалт». Іншыя СМІ таксама надаюць беларускай тэме сваю ўвагу. Чаму? Вот з чаго такая нечаканая цікавасць, пашыраная да менавіта беларускай тэмы? Сапраўды цікавасць павялічваецца, гэта пэўны тренд, і галоўны месседж вось гэтых публікацый – это тое, што з Беларусю нешта не так. Беларусь амаль што ідзе па шляху Украіны, таму нешта трэба вельмі радыкальна і хутка рабіць. Ці то мяняць прэзідэнта, ці то паглынаць Беларусь, ці нешта іншае рабіць. А сапраўды, адкуль такія алармісцкія настроі? Ці то палітыка Беларусі памянялася, ці то нешта памянялася ў Расіі? Сапраўды, у Беларусі штосьці памянялася. Беларусь нармалізоўвае адносіны з Захадам. Вось якраз у той момант, калі Расія сапсавала адносіны з Захадам. Але ж толькі працэс нармалізацыі, не больш за тое. Вось, Беларусь не падтрымала Расія в яе канфлікце з Украінай, з Захадам. Так і не перайшла ж на другі бок, што называецца, захоўвае нейтралітэт. Я лічу, што змянілася сама абстаноўка, сама сітуацыя ў Расіі. Расія жыве ва ўмовах крэпасці в аблозе. У іх такая псіхалогія, што вакол ворагі. Вось. І у межах такой псіхалогіі, у якой знаходзіцца і расійскае грамадства, і расійская эліта, і вось гэтыя медыі адлюстроўваюць такія настроі. У такіх умовах стаўленне нават да нейкіх саюзнікаў зусім іншае. Дзейнічае логіка, хто не з намі, той супраць нас. То бок ва ўмовах крэпасці в аблозе нават Расію не задавальняе сітуацыя такога, незграбнага саюзніка, як Беларусь. Вось. І логіка такая, калі мы Беларусь кормім, калі мы вельмі моцна дапамагаем Беларусі эканамічна, значныя субсідыі, то гэты васал павінен быць паслухмяным. А атрымліваецца, што мы ім дапамагаем, а ён яшчэ і нору паказвае. Вось прымерна такая логіка, і адсюль такія вось публікацыі. Мы ўжо не адзін раз абмяркоўвалі гэтую тэму беларускай тэмы, выбачайце за таўталогію, у расійскіх СМІ, якая то, як хвалі, то ўздымаецца, то ападае, і кожны раз мы казалі, гэты ўздым, ён санкцыянаваны з Крамля ці коламі блізкімі да Крамля. Як вы лічыце, у гэтым разе санкцыя такая ёсць, ці гэта ўжо такое адчуванне, што варта выказвацца на гэтую тэму? Ведаеце, вось калі была сапраўды псіхалагічная, ці палітычная, ці інфармацыйная атака на афіцыйны Мінск, на Лукашенка ў 2010 годзе, памятаеце, адны з галоўных тэлеканалаў НТВ паказваў тэлесерыял «Кросны бацька».
Вось гэта была зразумела санкцыянаваная, добра арганізаваная, падрыхтаваная інфармацыйная атака. Тое, што ідзе цяпер, я думаю, што это хутчэй адлюстраванне, разуменне нейкіх настрояў, магчыма, каля крамлёўскіх, якія выказваюць вось гэтыя медыі, тым больш, што бачыце, пакуль што да федэральных каналаў, ну, справа даходзіць рэдка, раз-пораз толькі нейкія перадачы з'яўляюцца, і то я думаю, што яны з'яўляюцца не абавязкова па камандзе з Крамля. Таму я думаю, это хутчэй адлюстраванне настрояў грамадства і эліты расійскай, чым мэтанакіраваная пазіцыя Крамля. Тым не менш, вот давайте зараз, можа быць, канкрэтна па тых прагнозах, якія даюць палітычныя аглядальнікі ці эксперты на старонках расійскіх СМІ. Узгаданае ўжо радыё «Камерсант ФМ». У эфіры гэтага радыё палітычны аглядальнік Дмітрый Дрызе кажа пра тое, што хутчэй за ўсё падчас будучых прэзідэнцкіх выбараў Расія, Крэмль дакладней, нешта зробіць такое, што прымусіць Лукашэнку адмовіцца, вот ён піша, уладу ўсё ж такі давядзецца аддаць, хай нават фармальна. Ну, маўляў, надакучыў ужо за 30 гадоў апошніх Лукашенка расійскім уладам. Ваше меркаванне, вот наколькі гэта рэальна, што нейкім чынам Крэмль, расійскія ўлады ці нейкія палітычныя колы сур'ёзныя расійскія неяк паспрабуюць адхіліць, назовем это так, кіраўніка Беларусі ад улады? Я думаю, это нереально. І, дарэчы, такія спробы схіліць Лукашенка пайсці ў адстаўку былі. Памятаеце, напярэдадні прэзідэнцкіх выбараў 2015 года на некім саміце ў Маскве была спачатку папярэдняя размова кароткая з Пуцінам, і потым Лукашенко раз'юшаны на паседжанні выступіў з такой рэзкай заявай, сэнс якой быў не справа Масквы, каго там выбірае беларускі народ. Вось. Таму такія размовы, я думаю, былі, і Лукашенко пра гэта як бы асабліва не хаваў. А што тычыцца на самай справе рэалізацыі? Па-першае, узнікае праблема, адна вялікая праблема, што адрынанне Лукашенка ад улады магчыма толькі з дапамогай некай дэстабілізацыі сітуацыі ў краіне. А калі ў краіне сітуацыя дэстабілізуецца, то кіраваць хаосам немагчыма. Таму што ў выніку гэтага можа атрымацца зусім не дасягненне тых мэтаў, якія пастаўлены. Памятаеце, калісьці Маскве вельмі не падабаўся прэзідэнт Грузіі Шеварднадзе. І Масква спрычынілася часткова да таго, каб ён сышоў у адстаўку падчас рэвалюцыі ружаў 2003 года. Прыйшоў Міша Саакашвілі, і адносіны з Грузіяй у Расіі значна горш пагоршыліся, справа дайшла да вайны. Другі прыклад. Калісьці Масква вельмі моцна падтрымлівала прэзідэнта Малдовы Вороніна, камуніста, які шчыра стаяў за саюзнічества з Расіяй. Але калі Воронін прыйшоў да ўлады, ён узяў курс на інтэграцыю ў Еўрапейскі Саюз. То бок, Масква атрымала такі урок, што у такія гульні гуляць вельмі рызыкоўна. Дэстабілізуеш сітуацыю, і ў выніку замест Лукашэнкі можа прыйсці палітык, які больш будзе дыстанцавацца ад Масквы і больш будзе арыентаваны на захад. І ў гэтым сэнсе рызыкаваць, я думаю, гэта глупа для Масквы, гэта нерацыянальна. Лукашенко, які б ён не быў, усё ж з ім хоць зразумела, што рабіць і як размаўляць. І Лукашенко ведае тыя чырвоныя рысы, якія нельга пераступаць. А з новым кіраўніком можа атрымацца, як з тым жа Саакашвілі ці з Вороніным. Это першы. Другі момант. Калі і Расія сапраўды прыняла б рашэнне, што так, трэба Лукашенку мяняць, узнікае простае пытанне, як гэта зрабіць. Самый брутальны метод, конечно, увести танки, так сказать, як у Донбасе, да. Але думаю, што ў сітуацыі з Беларусю нават такі варыянт наўрад ці
наўрад ці на яго гатовая Москва, бо бачыце, нават праект Новороссия зварочваецца, потому что вельмі моцная адмоўная рэакцыя Захада і новыя санкцыі России зараз не патрэбны. Другі варыянт, скажем, ну, як это Россия робіць, уплываць на выборы. Россия уплывае на выборы ў многіх краінах, ад США да Украины калісьці пры Януковичі, пры Ющенкі, пры Кучме. Уплывае на выборы ў краінах Балтыі. Ну і калі ёсць выборы, то зразумела, як уплываць. Знайсці кандыдата, даць яму грошай, інфармацыйную падтрымку праз расійскія інфармацыйныя рэсурсы, паліттэхнолагаў к яму паслаць з Масквы, якія будуць яму дапамагаць. А што рабіць, калі рэальных выбараў няма? Як уплываць на тое, чаго няма? Вось у Беларусі выбараў няма. Вынікі выбараў загадзя вядомы. Як можна з дапамогай выбараў уплываць на тое, каб прасунуць свайго кандыдата? Вось гэтая праблема, вырашэння якой у Москвы няма. Больш за тое, я скажу, я не ўпэўнены, што сёння Москва полностью кантралюе ўсе выбары губернатараў у расійскіх губерніях. У некаторых губерніях у России у ўладзе там камуністы ці там ЛДПРаўцы. Вось. Россия не может проконтролировать выборы у Паўднёвай Осетии и Абхазии. Кожныя выборы там заканчиваются неким скандалом и так далее. А это ж увогуле полные марионетки. В этом сенсе Беларусь намного больше самостойна. Тому кіраваць вот такими процессами из Москвы, я думаю, это малореально. Мы паслухаем зараз меркаванне расійскага палітолага на гэты конт Геворга Мірзаяна. Дарэчы, хочу адзначыць, што гэта не які-небудзь там любімы дэмакратычнымі СМІ палітолаг. Ён, наадварот, любімец палітычных шоу на розных расійскіх дзяржаўных тэлеканалах. Тым не менш, вось яго меркаванне на гэты конт. Говорит о том, что Москва пытается смещать Лукашенко или менять Лукашенко на кого-то, не стоит, потому что как бы сам факт желания артикулированного где-нибудь Кремля поменять Лукашенко, в общем-то, поставит в глазах Батьки Россию, например, на тот же уровень, что и Европу. Потому что это Европа заинтересована в смене режима Беларуси. Москва-то как раз привлекательна для партнеров и не только Беларуси, но и целого ряда других, там Турции и так далее, тем, что Москва не занимается сменой режима. То есть это принципиальная позиция России, она в этом не участвует, за что получает, в общем-то, уважение и в какой-то степени даже доверие. И это раз. И два, второй важный момент, но на кого его менять? Ну, то есть там есть, что фигура какая-то однозначно Лукашенко, которую можно поставить. Нужно понимать, что Батько все эти годы занимался выстраиванием в Беларуси системы ручного управления, которая завязана на нем. Если Лукашенко сместить, тем более без его согласия, это может вызвать серьезные пертурбации в Беларуси, и главным пострадавшим от них после, естественно, самой Беларуси окажется Россия. Нам такое счастье абсолютно не надо. У нас так проблем достаточно. Поэтому нет, Лукашенко никто менять не собирается. С ним просто хотят выстроить цивилизованную систему общения. Гэта было меркаванне расійскага палітолага Геворга Мірзаяна. Мы зараз перарвемся на невялічкую паузу, кароткі выпуск навінаў на Еўрарадыё. У студыі для вас працуе Зміцер Лукашук, гэта сумесны стрым Еўрарадыё і Е-прамовы. Разам з палітолагам Валерыем Карбалевічем мы абмяркоўваем прагнозы некаторых расійскіх СМІ на тое, што чакае ў будучым Беларусь. Еврорадио.FM.
телу бродит, хороводы водит, страшно ломит кости, не пускает в гости, льется под ручьями, утром, днем, ночами, видимо напрасно приняты лекарства, градусник с просонок, скоро будет 40, не спасла микстура, лезет словно дура. Єврорадіо. Новини – наша справа. Пры мікрафоне Ганна Балахович з кароткім выпускам навінаў. Беларусь канчаткова вырашыць, ці трэба ёй уступаць у сусветную гандлёвую арганізацыю пасля завяршэння перамоўнага працэсу. Пра гэта ў эфіры тэлеканала «Беларусь-1» заявіў міністр замежных спраў Уладзімір Макей. Ён дадаў, што рашэнне пра ўступленне Беларусі ў СГА будзе прынятае толькі пасля таго, як беларускія ўлады пераканаюцца, што гэта прынясе канкрэтныя эканамічныя выгады. У Беларусі могуць адмяніць манаполію Белпошты. З такой прапановай выступае Міністэрства антыманапольнага рэгулявання і гандлю. Прапануецца ўвесці канкурэнцыю ў такіх сферах, як электрасувязь агульнага карыстання, стацыянарныя гарадскія тэлефоны і паштовая сувязь. Дарэчы, менавіта манаполія Белпошты дазволіла ўладам на пачатку 2000-х гадоў выкінуць з сістэмы распаўсюду незалежную прэсу. Адзін з найлепшых беларускіх велагоншчыкаў Канстантин Сіўцоў папаўся на допінгу. Пра гэта піша Тутбай са спасылкай на яго клуб «Бахрэйн Мерыда». Генеральны менеджер клуба назваў такія паводзіны недапушчальнымі. Клуб адхіліў гоншчыка ад спаборніцтваў. Кантракт Сіўцова не будзе працягнуты. Дарэчы, гэта першая ў гісторыі Беларусі станоўчая допінг-проба сярод шашэйных велагоншчыкаў. Музычны партал Тузін.ФМ распачынае 5-й па ліку сезон конкурсу «Заспявай». Удзельнічаць у конкурсе могуць музыкі ад 16 да 30 гадоў. Тэрмін падачы да 21 кастрычніка. Сёлета удзельнікам конкурсу прапануецца напісаць музыку для аднаго з вершаў лаўрэатаў і пераможцаў літаратурнай прэміі «Дэбют» імя Максіма Богдановича ў намінацыі «Паэзія». А адразу пасля выпуску навінаў у нашым эфіры працягнецца размова з палітолагам Валерам Карбалевічам пра тое, ці сапраўды Крэмль рыхтуецца да змены ўлады ў Беларусі. Заставайцеся з Еўрарадыё. Еўрарадыё.фм. Вітаю ўсіх слухачоў Еўрарадыё. У студыі працуе Зміцер Лукашук. Гэта сумесны стрым Еўрарадыё і Е-прамова. Разам з палітолагам Валерыем Карбалевічам мы абмяркоўваем прагнозы, якімі разразіліся пэўныя расійскія сродкі масавай інфармацыі. Мы ўжо абмеркавалі прагноз, што нібыта Крэмль зробіць усё магчымае, каб падчас будучых прэзідэнцкіх выбараў у Беларусі адхіліць Лукашэнку ад улады. Прычым аднолькавая пазіцыя па гэтым пытанні як і ў спадара Валерыя, так і ў расійскага палітолага Геворга Мірзаяна. Маўляў, Крэмль рабіць гэтага не будзе. Яшчэ адзін прагноз. Росбалт я чытаю, і яны кажуць пра тое, што вот нібыта Михаил Бабич, новы расійскі пасол у Беларусі, гэта прыкмета таго, што Крэмль узяў курс на паглынанне Беларусі Расіяй. Як вы лічыце, ці магчыма такое, што ўсё ж такі Крэмль вырашыў, колькі можна чакаць гэтай інтэграцыі, да якой мы нібыта ідзем ужо шмат гадоў, калі немагчыма дачакацца, што саюзная дзяржава нарэшце стане сапраўднай дзяржавай, а не толькі на паперах, і вырашыць нейкім чынам такое вот паглынанне, аншлюс такі зрабіць. Можа гэта быць ці не? Ну, тэоретычна, конечно, у России хватае вайсковых сілаў, каб, скажем, военным шляхам зладзіць акупацыю Беларусі. Але тут жа ўзнікае адно пытанне: а навошта гэта патрэбна Расіі? Якія мэты, якія задачы Расія рэалізуе з дапамогай вось такой акцыі? Пашырыць сваю тэрыторыю, але далучэнне Крыма ці захоп Крыма мела вялікія наступствы для Расіі, адмоўныя наступствы. Яна атрымала на дзесяцігоддзі наперад ворага у асобе украінскага народа, сяброўскага народа, брацкага народа. А вот тут яна атрымала ворага, атрымала канфлікт з Захадам, атрымала эканамічныя санкцыі Захаду,
атрымала міжнародную ізаляцыю, што ўжо моцна адбіваецца на расійскай эканоміцы. А захоп Беларусі толькі абострыць усе гэтыя праблемы. І таму ўзнікае пытанне, навошта гэта рабіць. Вось. І зразумела, што рэакцыя Захада будзе негатыўная. Вось. І, магчыма, з'явяцца новыя вайсковыя кантынгенты на тэрыторыі Польшы, там, краін Балтыі і ўсё астатняе. То бок я не бачу нейкіх разумных матываў, якія падштурхоўвалі Крэмль да вырашэння гэтай задачы. Але калі я вось чую такія прагнозы, то яны грунтуюцца на адной ідэі. А чаму вырашылі, што Крэмль зыходзіць з нейкіх рацыянальных матываў? Дзеянні Крэмля ірацыянальныя, яны грунтуюцца на тым, как падняць яшчэ больш рэйтынг Пуціна ў самой Расіі, і таму усе гэтыя рацыянальныя разважанні не маюць ніякага сэнсу. Элементы рацыянальнасці сапраўды існуе у расійскай палітыцы вонкавай. Ну, хаця б вось гэтае пытанне, навошта было ўмешвацца ў амерыканскія выбары. Навошта? У выніку атрымалі ворага на шмат гадоў наперад у выглядзе ўсяго, так сказаць, амерыканскага эстэблішмента. Вось. То бок ніхто не лічыў, якія будзе наступствы гэтага. Таму элементы рацыянальнасці, безумоўна, ёсць, але казаць, што расійская палітыка зусім не рацыянальная, я б не стаў. Бачыце, праект Наворосіі зварачваецца. Былі планы нейкія, былі спадзяванні, але палічылі, што гэта атрымаецца больш мінусаў, чым плюсаў. І ў выніку цяпер Расія думае, якім чынам вось гэты Донбас упіхнуць у склад Расіі, але у склад Украіны, але на умовах Расіі. Вот. І таму яшчэ адзін момант. Як патлумачыць расійскаму грамадству акупацыю Беларусі? Ну, уваход у Донбас тлумачылі тым, што ўладу ў Кіеве захапілі бандераўцы, да? Зрабіць Лукашенка бандераўцам, ну, нават пры ўсёй сіле расійскай прапаганды ўсё ж такі даволі цяжка. Ну, нічаму. Глядзіце, у нас же ж і лезь там не рускія школы, рускамоўныя школы закрываюцца. У нас тут ідзе беларусізацыя. Незыгар піша пра тое, што нібыта на ўзроўні міністэрстваў атрыманы загад, каб паўсюль былі нейкія там вышыванкі, нейкія сімвалы беларускія і гэтак далей. Там ужо накручваецца такая тэма? Ну, накручваецца пакуль што ў маргінальных медыях. Па-другое, ну, як Лукашенко казаў, так а што вы хочаце, каб у Беларусі была паланізацыя ці германізацыя? Зразумела, што ў Беларусі беларусізацыя, Беларусь незалежная краіна. Вось, пакуль што бандераўцы не вельмі атрымоўваецца з Лукашэнкі. Тым больш, што Лукашенко ўвесь час падкрэслівае, што беларусы і рускія – это амаль што адзін народ. Вот. І падкрэслівае, што Беларусь лепшы сябар Расіі. І сацыялагічныя апытанні у Расіі паказваюць, што расіяне лепш за ўсіх ставяцца да Беларусі. І з замежных лідараў менавіта Лукашенко самы папулярны ў Расіі. І на гэтым фоне агрэсія супраць Расіі, ну, будзе ўспрынята, скажам так, мякка, неадназначна расійскім грамадствам. Як казаў расійскі палітолог Леонид Радзіхоўскі, бомбіць Мінск – то самае, што бомбіць Воронеж. Ну да, это уже нават мем такі. Дарэчы, вот паглядзім, ці супадае ваше меркаванне з меркаваннем расійскага палітолага, намеснікам дэкана факультэта сусветнай эканомікі і сусветнай палітыкі вышэйшай школы эканомікі Расіі Андрэем Суздальцевым. Вот сёння мы з ім гаварылі на гэтую тэму, і вось яго меркаванне. Никто никогда не подтвердил ни одним словом стороны России, имеется в виду стороны исполнительной власти, законодательной власти, о каких-то планах аншлюса Беларуси. Вот никогда за все эти годы существования независимой республики. Причем есть масса вариантов объяснения того, что и доказательств, почему Беларусь нужна России, ей нужна государственность. Причем, я повторяю, не раз об этом писал даже, республика нужна
в любом формате. То есть кто бы там ни был у власти. Пускай от власти находятся самые антироссийские силы. Но само то, что существует страна славянская, более-менее это частично православная, большей части православная, и она находится между Россией и Польшей. Конечно, Россия такая страна нужна. Я так говорю, что Россия всегда в любом формате поддерживает будет государственность Беларуси. Кстати, она и поддерживала ее и до Лукашенко, и при Лукашенко, и будет поддерживать и после Лукашенко. Это просто один из элементов, так сказать, стратегии выживания России. Вот зачем это рушить? Причем проект заранее банкротный, экономически невыгодный. Вот это непонятно. Ну, вось такое меркаванне Андрэя Суздальцева. Ён увогуле лічыць, што і з Лукашэнкам, і без Лукашэнкі России Беларусь патрэбна, прычым жыццёва патрэбна у якасці незалежнай суверэннай краіны. Ну, я тут, правда, вот хотелось бы верить, вот наколькі вы верите вот такому меркаванню? Ну, я думаю, что российская элита змирилась уже с тем фактом, что Беларусь является незалежной державой, але яна бы хотела, каб гэтая незалежная держава была ў моцнай залежнасці от России, была российским вассалом, российским хаўрусником и во всем падтрымлівала Россию. А ці можа быць так, што пры любым рэжыме Россия будзе падтрымліваць Беларусь, тут я сумняваюсь. Я думаю, што вельмі важна, які ў Беларусі рэжым, наколькі ён лаяльны да Москвы, і калі ён не лаяльны, то адносіны будуць зусім не такія добрыя, і тут мы бачым добры прыклад стаўлення да Украіны. Калі там ва Ўкраіне больш-менш лаяльныя да России палітычныя сілы, то Россия сябравала там і ў перыяд Кучмы, і ў перыяд Януковича, а калі там былі трохі іншыя сілы, калі пры Ющенкі, то былі вельмі канфліктныя адносіны. Я думаю, што вот гэтая мадэль прыкладна будзе такой і стаўленне да Беларусі з боку Москвы. Ну так, я вот таксама спадару Суздальцеву задаў гэтае пытанне. Няўжо ён упэўнены, што калі нацыяналіст, прыйдзе сапраўдны чалавек, які скажа, што Беларусь зараз пойдзе са мной на захад, то Москва скажа: ну, малацы, давайте, мы все одно будем вашу незалежнасць падтрымліваць. Он мне кажа: да, паглядзіце, вот, да прыкладу, на Армению. Пашынян прыйшоў на хвале рэвалюцыі і сказаў, што ён бярэ арыентыр на захад, а Москва пагадзілася з гэтым. Ну, я б так не ацэньваў пазіцыю новага армянскага ўраду, як гэта ацаніў Суздальцев. Я думаю, што пазіцыя ўрада Пашыняна больш памяркоўная. Яна можа быць не так моцна лаяльна стаўленне да России, але ж і рэзкага павароту на захад таксама няма. Арменія не выходзіць з інтэграцыйных аб'яднанняў, якія стварыла Россия. Вось, а это галоўнае, што зараз турбуе Москву. Яшчэ адна цікавы такі момант, ён можа наўпрост не звязаны з тэмай нашай гаворкі, але вот цікава ваше меркаванне. На Росбалт пішуць, што России вельмі хочацца, каб была сапраўдная інтэграцыя Беларусі і России, можа быць, у межах гэтага напаўміфічнага саюзна этой дзяржавы. І, маўляў, падчас сустрэчы ў Сочы Лукашэнку было прапанавана, скажем, пажыццёвая сінекура, як яны кажуць. Напрыклад, пасада старшыні якога-небудзь Савета Саюза, гэтай сумеснай дзяржавы. Як вы лічыце, ці магло такое быць, ці ўвогуле пра гэта гаварылі на гэтай сустрэчы ў Сочы? Ну вот кіраўнік «Эхо Москвы» Бенедиктов казаў, што ўвогуле Лукашэнку сашлюць паслом у Зімбабве. Вот. Наўрад ці Лукашэнку задаволіць такая пасада. Я хочу адразу сказаць, зразумела, што на якія такія варыянты Лукашэнка не пагодзіцца. Адзіны варыянт, які яго можа задаволіць, гэта тая пасада, якую цяпер займае Пуцін, то бок крамлёўскі пасад. Такія мары, такія планы былі ў Лукашэнкі падчас перыяду 90-х гадоў, калі менавіта і стваралася саюзная дзяржава,
і калі быў стары і хворы Ельцын і малады харызматычны Лукашенко, і ён тады сапраўды разлічваў, што ў яго шанс ёсць рэальна стаць кіраўніком аб'яднанай беларуска-расійскай дзяржавы. Але потым да ўлады ў Расіі прыйшоў Пуцін. Лукашенко зразумеў, што ўсё, шлях у Крэмль зачынены, і таму яго жаданне далей інтэгравацца з Расіяй вельмі моцна зменшылася, і вся інтэграцыя звялася да таго, што Расія эканамічна падтрымлівае Беларусь, і гэтым усё. То бок, бачыце, саюзная дзяржава меркавалася як некі такі праект прамежкавы да поўнага аб'яднання двух дзяржаў. І такая была яго функцыя, яго гістарычная роля. Але потым, калі да ўлады прыйшоў Пуцін, то з беларускага боку включиліся тармазы, і таму цяпер гэта саюзная дзяржава як чамадан без ручкі, яго і не кінуць цяжка, і несці ўжо няма, і несці цяжка, і кінуць шкада. І таму абодва бакі захоўваюць гэтую структуру, але зразумела, што гэта інстытут зусім другой эпохі канца 90-х гадоў, калі сапраўды у Лукашенка была мара захапіць крамлёўскі пасад. Такім чынам, можа быць, і закрыем нарэшце тэму таго, што Бабіч гэта нейкі такі злы геній, роля якога зрабіць усё для паглынання Беларусі Расіяй на гэтай пасадзе. Зразумела, ўсё ж такі прозвішча амбасадара, яно не мае рашаючага значэння для двухбаковых адносінаў. Ўсё ж такі сёння адносіны Беларусі і Расіі, яны не тыя, якія былі, скажам, адносіны паміж сацыялістычнымі краінамі і Савецкім Саюзам падчас халоднай вайны. Тады была блокавая дысцыпліна, і тады сапраўды савецкія амбасадары, гэта была, скажам, другой паралельны ўрад ва ўсіх краінах сацыялістычных, і без яго санкцый некія важныя рашэнні тамтэйшыя кіраўнікі не маглі прыняць. Цяперашняя сітуацыя іншая, цяпер няма такой блокавай дысцыпліны. Блок ОДКБ не падтрымаў Расію ў канфлікце з Захадам і Украінай. Таму сітуацыя іншая, і я не веру ў тыя, зноў жа, алармісцкія прагнозы наконт таго, што новы амбасадар будзе тут намеснікам, генерал-губернатарам ці нешта іншае. А як вы параеце ставіцца да гэтых алармісцкіх, як вы кажаце, настрояў, якія прагучалі зараз у матэрыялах, пра якія мы сёння гаварылі, там пра адхіленне Лукашэнкі ад улады, паглынанне Беларусі Расіі. Варта ўвогуле звяртаць на гэтыя матэрыялы ў рознага ўзроўню расійскіх медыа, ці ўвогуле не заўважаць іх лепш? Бачыце, Лукашэнку яны моцна раздражняюць. Ён уже неаднаразова іх каментаваў, называў гэтых людзей, які там пішуць, ідыётамі і іншае. Але глядзіце, калі б гэтыя матэрыялы не перадрукоўвалі незалежныя беларускія медыі, не звярталі на іх увагу, не каментавалі, як мы зараз робім, то беларускі абывацель наўрад ці гэта пра іх ведаў. Таму што пакуль гэта не прагучала па федэральных расійскіх тэлеканалах, то для беларусаў гэта яшчэ не факт. Я думаю, што трэба ставіцца спакойна, яны проста адлюстроўваюць цяперашнія расійскія настроі, і проста сапраўды ставіцца да гэтага, як да некай рэальнасці, якую трэба мець на ўвазе. Але якую цяжка беларусу зразумець, як і рускую душу, як казаў свой час паэт. Дзякуй вялікі, Валерый Карвалевич, Зміцер Лукашук былі з вамі ў студыі. Гэта сумесны стрым Еўрарадыё і Е-прамовы. Мы абмяркоўвалі апошнія публікацыі на беларускую тэму ў расійскіх медыа. О 16 гадзіне, ў 16:05 у нас у гасцях эканаміст Ярослав Романчук. Будем гаварыць пра абмежаванні паставак расійскіх нафтапрадуктаў у Беларусь і пра тое, да чаго гэта можа прывесці. Слухайце Еўрарадыё. Еўрарадыё.FM